Яны выходзяць на сцэну з адной рэпетыцыі, зрываюць апладысменты каралеўскіх залаў Еўропы і вось ужо другі год запар дораць шэдэўры сусветнай опернай класікі і аперэты брастаўчанам. Удзельнікі міжнароднага фестывалю «Пярэсты тюльпан», які прапісаўся ў Брэсце і ладзіцца тут ужо другі раз, гэта артысты найвялікшага тэатра свету – Марыінскага. Ужо ў першы год фэста можна было гаварыць пра яго паспяховасць. Некоторые подходили и говорили, что это просто культурный шок, потому что уровень был очень высокий, включая мастерство наших белорусских музыкантов, госоркестр. И были у нас делегация из Германии, которые случайно оказались, не знали, куда пойти, пришли на фестиваль. Эти женщины плакали. Они говорят, мы в Берлине не можем услышать Марыінскі театр, а тут услышали. Канцэпцыя фестывалю за год не змянілася, таму ў двух канцэртных праграмах сёлета прагучаць не толькі хіты класічнай музыкі, але і малазнаёмыя публіцы свежыя сачыненні сучасных кампазітараў ад класікі да нью-джаза. Што ж тычыцца геаграфіі удзельнікаў, то яна істотна пашырылася. Сёлета 14 артыстаў з 4 краін – Беларусі, Расіі, Грузіі і Польшчы. Усе выключна высокапрафесійныя выканаўцы. Так, упершыню ў Брэсце выступяць салісты Марыінскага тэатра Александр Трофимов и Алексей Иванов, солистка Державного театра музычной комедии Санкт-Петербурга Катажина Мацкевич. Конечно же, одно из самых известных трио джазовых Польши – это заслуженный коллектив, который известен во всей Европе и уже в мире. Это трио Новицкий, Свенч, Франкиевич. И, конечно, грузинский фортепианный дуэт – это сестры Мейрабовы, Регина и Кристина, которые, в общем, очень известны в Европе, как оказалось. И я думаю, что это будет настоящий подарок. Это виртуозы и мастера своего дела. У фестывалі прымуць удзел і ўжо знаёмыя брэсцкай публіцы артысты Марыінскага тэатра, дырыжор і саліст сімфанічнага аркестра Антон Гакель, Сергей Лукірскі, Алена Чарнакос і Елізавета Беражнова. Дарэчы, дзяўчына прадставіць досыць рэдкі інструмент, створаны яшчэ ў 18 стагоддзі – віоль дэ амур, у народзе больш вядомы як скрыпка кахання. Возьмуць удзел у канцэртах і вядомыя музыканты Беларусі Ігор Алоўнікаў, Марына Кулаў, Тацяна Кармазінова. Балет у нас в перспективе. Мы хотим и наших молодых художников, которые, в общем, в забвении только в своих каких-то среде они о них знают. И, конечно, в следующем году у нас уже есть идея, не знаю, сможем ли мы реализовать, это искусство 21 века. И уже Польша подключилась, будут искать нам художников, которые могут сделать выставку. «Пярэсты тюльпан» – гэта не бізнес-праект, кажуць яго арганізатары. Гэта ініцыятыва, перш за ўсё накіраваная на пацверджанне статуса Брэста як горада культурнага. Тацяна Болтут, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».